Наваградак унікальнае для гісторыі Беларусі месца, і кожны яго архітэктурны элемент славутая спадчына. У Наваградку мы раім вам наведаць фарны касцёл перамянення пана. Як мінімум, хаця б дзеля таго, каб займець абарону ад лядашціка. Першапачаткова святыня мела гатычныя рысы, а яе гісторыя бярэ пачатак яшчэ ў 1395 годзе, калі вялікі князь Вітаўт загадаў пабудаваць касцёл на месцы паганскага капішча. І ўжо ў 1422 годзе Ягайла і Соф'я Гальшанская мелі там шлюб, што сведчыць пра велікакняжацкі ўзровень былой сталіцы ВКЛ. На пачатку 18 стагоддзя пачаліся працы па перабудове наваградскага касцёла у стылі сармацкага барока. Пра гэта сведчыць ягоны строгі выгляд. Гэта аднанефная базіліка з двухвежавым галоўным фасадам і паўкруглай алтарнай апсідай. Але не ўсе ведаюць, што ў капліцы цела Гасподняга размешчана мемарыяльная пліта з чорнага мармуру. У Хоцінскай бітве 1621 года прымаў удзел конны полк, які складаўся з 720 вершнікаў. Камандаваў імі кашталян Ян Рудамін. Лічыцца, што менавіта ўмяшанне гэтага палка ў бітву павярнула ход усяго змагання. У цэнтры пліты знаходзіцца барэльеф, які паказвае 9 фігур і самога Яна Рудаміна. Знізу зрынутыя ворагі, а зверху Божая маці з дзіцём. У 1857 годзе фарны касцёл Наваградка закрываюць па загадзе ўладаў і на доўгія гады кансервуюць. Вернікам святыню павернуць толькі ў 1906 годзе, пасля чаго пачынаецца доўгая рэстаўрацыя. З 1929 года ў сценах касцёла дзейнічала місія манашак-назарыцянак, 11 з якіх былі пакараныя нацыстамі ў 1943 годзе. Папа Ян Павел II прылічыў пакутні з даліку святых. А вось цяпер мы распавядзем, чаму вам патрэбная абарона Божай міласэрнасці. Не так даўно жыхары беларускіх мястэчак, такіх як Наваградак, калі хадзілі ў грыбы, нават на пачатку леса маглі сустрэць лядашціка, псуціну. Калматую, рудую пачвару з крыламі быў кажана. І самае галоўнае, адным злосным чырвоным вокам. Хто ў тое вока гляне, згубіць розум. Пры сустрэчы з ім разумныя людзі моляцца і бягуць прэч з лесу. Забіць лядашціка можна толькі вагнём, але не кожны гэта здолее. Ці верыце вы ў нячысцікаў? Напішыце нам у каментарах і абавязкова падпісвайцеся на наш канал, каб не прапусціць новую вандроўку па Беларусі.